імя Францішка Багушевіча за спрыянне абуджэння гістарычнай свядомасці чытачоў атрымаў гісторык і пісьменнік Алесь Смолянчук. Кнігу «Роман Скірмут. Жыццяпіс грамадзяніна краю» пра прэм'ера БНР прафесар пісаў 20 год. Та постцяка абсалютна выбіваць такога шкалярскага стэрэатыпа беларускай гісторыі. Маю на ўвазе ўспрыняцце так званых польскіх паноў, якія адвечныя прыгнятальнікі беларускага народа. А тут прадстаўнік такога старажытнага роду літоўскага, польскага становіцца адным з лідараў беларускага новага руху. Упершыню сёлета імя пераможцы абвешчалася онлайн. І гэтак сама 11 чэрвеня будзе абвешчаная найлепшая кніга паэзіі за 2019 год. У кароткім спісе Данута Бичэль-Загнетава, Вольга Гапеева, Андрэй Хадановіч. Прыз прэміі імя Арсеньевай 4000 рублёў. А на прэмію імя Гедройця за лепшую кнігу можна прэтэндаваць да 20 чэрвеня. Пэтсон і Фіндус з'явіліся ў Беларусі адносна нядаўна, але ўжо маюць процьму адданых фанаў. Бо шведскія персанажы, самотны дзядок з гаспадаркай ды верным коцікам, чымсьці няўлоўна нашай ментальнасці блізкія. Казкі, якіх на беларускую перакладзена ўжо 12, цэняць і дзеці, і дарослыя за стылёвасць. Адразу 2 новыя кнігі Свена Нурдквіста «Штоднямі пабачыць свет» у выдавецтве «Коска» будуць карысныя ўсёй сям'і. Адна кніга будзе для зусім маленькіх дзетак. Кніга называецца «А ты так можаш, Пэтсон». Таксама для тых дзетак, які толькі пачынаюць чытаць, бо ў кнізе вельмі мала тэкста, ён вельмі просты, і дзецям вельмі лёгка будзе вучыць літары. Другая кніга – гэта кніга, якую я вельмі асабіста хацела мець у сябе, і думаю, што шмат хто з фанатаў Пэтсона і Фіндуса захоча мець у хаце. Гэта такая вялікая кніга рэцэптаў, сапраўдная кухарская кніга. Традыцыйныя простыя шведскія рэцэпты, але яны таксама прысутнічаюць, я думаю, у нашай традыцыйнай кухні, бо там, напрыклад, сярод вясновых рэцэптаў ёсць суп з крапівы з вараным яйкам, ці сярод летніх рэцэптаў ёсць сочыва з морквы, ці там чарнічны торт. Замовіць кнігі можна на краўдфандынгавай платформе «Вулі» і атрымаць 26 чэрвеня. Наш торт яўна лепшы. А гатаваць блінны торт лепш паглядзеўшы мульцік. Першую частку пра Пэтсона і Фіндуса агучыла па-беларуску студыя «Гаварун Бай», якая цяпер збірае грошы на платформе Талака для працягу мультсерыяла. Александра Дорская, Белсад. З магілёўскіх могілкаў знікла надмагільная пліта 19 стагоддзя. Страту заўважыў старшыня лакальнага ТБМ Олег Дзячкоў і склаў заяву ў міліцыю. Памятны знак належаў гарадскому галаве Магілёва Рыгору Гром-Гражымайля, чый радавы герб нагадваў герб гораду. Это был вядомы дзеяч у горадзе Магілёве. Яго бацька яшчэ служыў калісьці ў магістраце ў часы Рэчы Паспалітай нашага горада. А ўжо сам Рыгор Іванович Гром-Гражымайла, ён быў гарадскі галава. Машакоўскія могілкі маюць нямала артэфактаў, надмагіллі заслужаных для гораду радоў Аношкаў, Саковічаў, але ні яны, ні васкрасенскія могілкі не маюць ахоўнага статусу, і марадзёрствы цяжка спыніць. Пасля пандэміі рубліўцы збяруцца на прыборку могілкаў ды заініцыююць пытанне аховы месца гістарычнай спадчыны. У Слуцку сёння пахаваны мастак Уладзімір Басалыга. Руплівец беларушчыны Басалыга быў галоўным мастаком Міністэрства прамысловасці, мастацкага фонду БССР, выкладаў у Акадэміі мастацтваў. Двойчы кіраваў саюзам мастакоў, даў арганізацыі фінансавую незалежнасць. Працаваў у кніжнай і станковай графіцы, прыкладным мастацтве. Аформіў між іншага маю Іліяду Караткевіча, крык жураўліны танка, невадам з днём на геніюш, серыю помнікі дойлідства Беларусі. Уладзімір Басалыга меў 80 гадоў. 4 інструментальныя альбомы ды спеўны праект. Музыка Сергей Труханович пасля сыходу з крамы рэалізуе ўласныя мары. Прэм'ера песні «Анёл» у выкананні Олега Джагера на словы Насты Гулак – частка будучага альбому на музыку Трухановича. Прэзентацыя плануецца ў выглядзе рок-канцэрту. Акторы, будуць нейкія цікавыя дэкарацыі, мусіць якая-то тэхніка яшчэ ездзіць. Ну і рок-музыкі будуць граць, і таксама будзе змяняцца выканаўцы, вакалісты. Сярод удзельнікаў нават оперная спявачка, а прадставіць альбом творцы гатовыя і цяпер. Толькі пандэмія крыху планы змяніла. Труханович і каманда абяцаюць парадаваць аматараў старога добрага року.
Мандраваць падчас пандэміі нельга, але калі вельмі хочацца, то можна, толькі іначай. Падчас каранціну ў літоўцаў узнікаюць цікавыя ідэі. Калі нельга падарожнічаць, то можна перанесці Італію і ў Вільню. Любімая беларусамі Зарэчава Ужупец запрапанавала, а гарадская мэрыя пагадзілася. І частка Вільні пераўтварылася на выходны ў венецыанскі карнавал. Мы адчулі неабходнасць распаўсюдзіць мастацтва на вуліцах гораду. Я сказала, давайте гэта зробім трохи як фіесту. Сальта на вуліцах, камерная музыка, арыгінальная італьянская піца. Нават танцы. Віленцы засумавалі па такіх святах. Я асабіста адчуваю сябе вызваленай ад каранціну, незважаючы на тое, што ён яшчэ не скончыўся. Мы адчуваем, што ствараем гэты рух у грамадстве, дзе людзі могуць далучыцца і ўзаемадзейнічаць зноў пасля каранціну. Для бяспекі арганізатары абмежавалі колькасць удзельнікаў да 300. Гэта максімальная дазволеная цяпер колькасць на імпрэзах на адкрытым паветры. Людзі паставіліся з разуменнем, але радасці не хавалі. Уже Вильнюс похож на Вильнюс, уже не видно, что и корона проходила. І гэта толькі пачатак. Улетку кожныя другія выходныя Вільня будзе пераўтварацца ў іншую краіну. Ганна Русінова, Белсат, Вільня. Мастачка Алена Гіль абрала незвычайны матэрыял для сваіх прац. Яна распісвае старонкі старых кніг і насяляе іх новымі героямі і новымі гісторыямі. Выстава адкрылася ў сталічнай галерэі ДК, а мы глядзім яе разам з аўтаркай. Прывітанне, Алена, раскажыце, калі ласка, адкуль узялося гэтае, магчыма, дзіцячае жаданне маляваць у кнігах? Детское может быть не значит деструктивное, потому что я использую книги и, скажем так, даю им вторую жизнь, потому что это книги не все подряд. Это книги из библиотеки моей мамы, книги по зоологии, биологии, анатомии человека. И вот эта именно научная конкретика встречается с художественной иллюстрацией, и появляется что-то новое. Мне нравятся старые книги, даже своей тактильностью, вот этим пожелтевшим цветом. И вот эта любовь к такому книжному артефакту, она соединилась и с тем, что я люблю делать. И, например, есть книги, которые я нашла на чердаке, на них оказались вот те самые каракули детские, там, моего отца. И я на них смотрю и вижу уникальную художественную вещь, которую я соединяю с уже своей историей. У 2018 годзе вы ўзялі гран-пры на восеньскім салоне з Белгазпромбанкам за праект 365 аўтапартрэтаў. І тут мы бачым таксама некаторыя з іх. Вось чаму вы любіце выяўляць сябе? Это не просто изобразительная практика, это и терапевтический момент, потому что и автономия своего тела, и как бы претензии на мое тело с стороны на тот момент моей маленькой дочки. Это все было важно. Работа с автопортретом, она как бы позволяет переосмыслить то, что ты делаешь, и понять, насколько ты честно и откровенно можешь общаться со зрителем. Дзякуй вялікі. Разгледзець старонкі і ўчытацца ў вобразы Алены Гіль можна да 28 чэрвеня ў галерэі ДК, якая ў сувязі з пандэміяй працуе 3 дні на тыдзень, з пятніцы па нядзелю. Наведаць выставу можна індывідуальна па запісе. Так што запрашаем. Александра Дорская, Белсат.